Беларуси. Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Вітаем вас на стадыёне футбольнага клуба Мінск, дзе сёння адбудзецца матч Макслайн жаночай лігі паміж футбольным клубам Мінск і футбольным клубам Дынамо Брэст. Чакаем мы з вами вельмі сур'ёзнага, цікавага супрацьстаяння. Усё ж такі, напрыклад, брэсцкая каманда ўжо можа вытрымліваць узровень топовых команд нашага з вами чэмпіянату. Бачылі мы гэта па гульні з мінскім Дынамо БДУ ФК. Ну а што тычыцца футбольнага клуба Мінск, то пакуль што у падначаленых Андрэя Пышніка не ўсё атрымліваецца на пачатку сезона. Не ўсё, што хацелася б бачыць заўзятары гараджанак. І сёння мы паглядзім з вами на вельмі цікавае супрацьстаянне. Рыхтуюцца каманды згуляць свой матч 7-га тура Макслайн жаночай лігі. Ну а мы з вами нагадаем, што партнёр жаночага чэмпіянату Беларусі, букмекерская кантора Макслайн, прапануе для сваіх гульцоў цікавы бонус 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але ж скажам мы з вами, што азартныя гульні гэта справа кожнага, ну а наша справа гэта інфармацыю давесці. Рыхтуемся мы да пачатку сустрэчы, размінаюцца актыўна мінскія дзяўчаты, брэсцкія футбалісткі больш займаліся настроем. І скажам мы з вами, што адна гульня у 7-м туры ўжо прайшла. Дынамо БДУ ФК ў Мінску экзаменавала яшчэ адных прадстаўнікоў брэсцкай вобласці, і ДЮСШ палезды ў гэты іспыт не прайшлі. 11-0 перамога фаварытак. Ну а сёння мы з вами пабачым цэлы шэраг матчаў Макслайн жаночай лігі, і распачынаем мы наш гульнявы дзень супрацьстаяннем Мінска і брэсцкага Дынама. Далей у нас у барацьбу уступяць Новаполацкі Нафтан і Белшына, Гомель, Магілёўскі Дняпро і каманда АБФФ У-19 і Зорка БДУ. Але гэта справа наступных матчаў. Ну а мы з вами будзем звяртацца да нашай сустрэчы. Распачнем гаворку пра склады каманд з гаспадароў поля. Але ж атака першы ў нашым матчы застаецца за гасцямі. Плохава, і гучыць свісток рэферы. Ну а мы хутенька прабяжымся па складах каманд. Футбольны клуб Мінск, яго варот сёння абараняе Мар'яна Брылёва, нумар 21. У поле дапамагаюць другі нумар Уляна Асаула, 4-й Ксенія Кубічная, 6-й Ліана Мірашніченка. Яна ж з'яўляецца капітанам каманды. 7-й нумар Яна Хотырова, 13-й Арына Смірнова, 14-й Марія Демидова, 16-й Вікторыя Наценкова. Ну а мы пакуль глядзім за тым, як у нас будзе адбывацца першы стандарт. Аддае рэферы мяч футбалісткам Мінска. Далей у складзе 20-й нумар Вікторыя Казакевіч, 76-й Вікторыя Валюк і нумар 88
Мирослава Зубко. Вось такі стартавы склад ад футбольнага клуба Мінск. Галоўны трэнер Андрэй Пышнік. Ну а мы хуценька прабяжымся па складзе брэсцкага Дынама. Дар'я Вінаград сёння абараняе вароты гэтай каманды. Галкіпер з'яўляецца яшчэ і капітанам. 12 нумар на яе цішотцы. У полі Сафія Клюкіна гуляе пад нумаром 2. Под 10 номером Валерия Василюк, 11 Наталья Асмыкович, номер 13 Диана Осмоловская, номер 17 Дарья Мышленник, номер 21 у нас на тишотце у Ксении Яцинович, номер 25 носит Александра Плохова, номер 27 у Алены Сяровой. Номер 31 Наталья Воробьева и номер 69 Полина Голубева. Галоўны тренер брэсцкага Дынама Андрэй Сычык. Вось такі стартавы склад у нас у каманды гасцей. І хуценька мы нагадаем яшчэ брыгаду арбітраў. Дмітрый Коржык, прадстаўнік сталіцы сёння. Яе ўзначальвае Артём Бондараў, Владзіслаў Папко яму дапамагаюць, Александр Клеменаў 4-й. Арбітр і інспектор сустрэчы Яўген Юцевіч. Што тычыцца асабістых супрацьстаянняў, то ніколі брэсцкая Дынама не выйгравала у Мінска у гісторыі супрацьстаяння каманд. І трэба зазначыць, што з часоў, калі футбольны клуб Бацор перайменаваўся у футбольны клуб Дынама Брэст, берасцейкі яшчэ не забівалі у вароты сваіх суперніц. І бачылі мы, напрыклад, такія лікі, як 18-0 у 21 годзе, напрыклад, лікі 16-0, але ж апошнім сезонам двойчы Мінск выйграў па 2-0 і аднойчы быў мацнейшы з лікам 4-0. Таму гэта супрацьстаянне ў нас усё набліжаецца і набліжаецца. Што тычыцца выніку ў чэмпіянаце, то Мінск 13 красавіка в межах 5-го тура саступіў Дынама БДУФК 1-2, і на пачатку нашага з вами чэмпіянату каманда Андрэя Пышніка нечакана страціла пункты ў Віцебску 1-1. Згулялі дзяўчаты тады з мясцовай камандай. Што тычыцца брэсцкага Дынама, то пакуль гэтая каманда паспела, як і Мінск, саступіць Дынама БДУФК, страціць пункты ў супрацьстаянні з АБФФ у 19 і прайграць Віцебску. Вось такая у нас сітуацыя у календары. Па турнірнай табліцы каманды знаходзяцца побач. У Мінска і у брэсцкага Дынама па 10 пунктаў, але ж гульня ў запасе ёсць у гараджанак. Ляжыць на газоне хтосьці з футбалістак мінскай каманды, уваходзіць у гульню медыцынскі штаб, і чакаем мы на аднаўлення сустрэч. Бачым мы і арбітра каля эпізода. І будзем спадзявацца, што у нас абыдзецца гэтая сустрэча без сур'ёзных пашкоджанняў, таму што ўсё ж такі не хацелася б. Хаця гэта і частка футбола, але страчваць дзяўчат з-за гэтых самых пашкоджанняў. Адпрацоўваюць медыкі, уздымаюць на ногі футбалістку сваёй каманды. Ляжала у нас, дарэчы, на газоне Яна Хотырова, для якой гэты заход у футбольны клуб Мінск стаў другім. І нагадаем, што ў першы раз Хотырова вельмі яскрава ўварвалася ў чэмпіянат Беларусі, но пакуль што атрымліваецца не настолькі яскрава і добра, як у першы раз. Але ж Яна толькі пачынае сваё вяртанне на Беларусь, і спадзяемся, што хуценька набярэ на тыя кандыцыі, якія ў яе былі пры першым заходзе у Мінск. Тым часам у нас спрэчны мяч рыхтуецца Дмітрый Коржык распачаць на гульню гэтым стандартам. У футбалістак Мінска мяч, і разгортваецца наступ гараджанак. Але ж сыходзіць гэты самы мяч па-за межы поля. Смірнова там прайграе барацьбу на фланзе. І зараз Вікторыя Казакевіч будзе выконваць
гэты стандарт, футбалістка, якая яшчэ не так даўна гуляла за французскі Сент-Этьен, але ж вярнулася на Беларусь у склад футбольнага клуба Мінск. Яшчэ адзін стандарт рыхтуецца ў нас, але гэта ўжо вуглавы каля варот брэсцкага Дынама, і паглядзім, як скарыстаюцца прадстаўніцы нашай сталіцы гэтым момантам. Стандарт сапраўды небяспечны, добры, і будзем глядзець за тым, як Мінск гэтай магчымасцю распарадзіцца. Ну а распараджаецца не вельмі дакладна, падача на далёкую стойку, але нікога з дзяўчат не было у сініх чешотках з такімі чырвонымі нумарамі, і таму пайшоў мяч па-за межы поля, пайшоў ад брэсцкіх футбалістак, якія зараз мяч перахапляюць. Вынас па сутнасці на цэнтр поля, кубічны мяч прымае, і знову Мінск будзе распачынаць сваю атаку. Пакуль што без Хотаравай гуляе каманда Андрэя Пышніка, атрымлівае яна патрэбную дапамогу, але ж, здаецца, замена нам сёння не спатрэбіцца. На першых хвілінах Яна Хотарава рыхтуецца вярнуцца ў нашу гульню. Но тым часам Мінск не адчувае гэтага колькаснага перавеса суперніцы, у сваю атаку гараджанкі зноў жа спрабуюць збегчы, але не атрымліваецца. Яшчэ адзін стандарт для футбольнага клуба Мінск, і гэта зноў жа аут. Прыкладна з той жа кропкі, адкуль ён падаваўся пасля вуглавога. Вось зараз даходзіць мяч да штрафной, там Валюк вядзе за яго барацьбу, і гэтую барацьбу мінчанка, дарэчы, выйграе. Атрымліваецца у сталічных футбалістак даставіць мяч да штрафной, і нічога з гэтай дастаўкі яны не выцягнулі. Яшчэ адна падача, і Валюк не замыкае гэтую перадачу. Здаецца, адчувала Вікторыя, што знаходзіцца ў становішчы па-за гульнёй. Рыхтуецца брэсцкая Дынама, і асабіста Дар'я Вінаград выканаць стандарт ад сваіх варот. І зазначым мы з вамі, што нетыповая сітуацыя у нас насамрэч адбылася ў беларускім футболе пры наяўнасці Дынама, пры наяўнасці Мінска, двух сталічных фаварытаў нашага чэмпіянату. Дар'я Вінаград з брэсцкага Дынама дарасла да ўзроўню нацыянальнай зборнай, і насамрэч з'яўляецца па сутнасці галоўным галкіперам нашага чэмпіянату. Было ўсё ж такі асноўны галкіпер зборнай Наталья Васкабовіч гуляе ў нас за Санкт-Петербургскі «Зеніт». Ну а Дар'я Вінаград, якая ёй дапамагае, якая ёй, скажам так, асістуе, з'яўляецца прадстаўніцай нашага чэмпіяната. І гэта велізарная такая нават, скажем, перамога брэсцкай футбольнай школы. Зноў жа момант каля варот каманды з захаду Беларусі, але ж нічога не здолеў Мінск зноў жа стварыць. Такое пачуццё, што да вернага спрабуюць разгуляць футбалісткі Мінска, але ж пакуль што надзейна дзейнічае абарона брэсцкай каманды. Вітаем нашых заўзятараў, якія сочаць за трансляцыяй на канале «Жаночы футбол Беларусі». 118 чалавек на нашай трансляцыі зараз прысутнічаюць. Ужо ідзе актыўнае абмеркаванне ў чаце, і таму заклікаю я ўсіх, хто сёння не на стадыёне, хто сёння недзе, магчыма, на лецішчы, ўсё ж такі вялікія выходныя ў нас на Беларусі, далучацца да нашай трансляцыі на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі» і на вашых дэвайсах, на вашых тэлеэкранах, ці, як калісьці пісаў Адам Глобус, тэлескрынях, назіраць за нашым матчам. Тым часам брэсцкая Дынама захоўвае мяч на сваёй палове поля, а гульня ў нас спынена. Яшчэ
Одно пашкоджанне Яны Хотаровай мы з вами побачылі, і такое пачуццё па выразу твара расійскай футбалісткі ўсё ж таки спатрэбіцца нам. Першая замена. Хотарова, кульгаючы, сыходзіць па-за межы поля, ну а мы прабяжымся па тых дзяўчатах, якія могуць у нас з'явіцца на полі. Што тычыцца футбольнага клуба Мінск, Паліна Айдучык, запасны галкіпер, Ангеліна Гіра пад трэцім нумарам, першая запасных палявых футбалістак, Крысціна Кіянка 5, Діана Кацынель нумар 10. І вось адбываецца у нас замена. Яна Хотарова ідзе адпачываць, Яна Гесьман пад 17 нумарам выходзіць у нас на поле, і застаюцца у нас таксама у запасе футбольнага клуба Мінск Уляна Узун, 77 нумар, Лада Пашкоўская, нумар 44, Александра Самойлова, якая гуляе пад нумарам 19, і яшчэ адна футбалістка, гэта у нас Марыя Купрыянчык, 11 нумар на яе цішотцы. І вось так у першым тайме ўжо Мінску спатрэбілася замена. Толькі 13 хвілін здолела Яна Хотарова правесці на футбольным поле, двойчы жарсткавата атрымала па нагах і не здолела нашу гульню працягнуць. Тым часам Вікторыя Валюк змяшчаецца на пазіцыю ледзь не атакуючага паўабаронцы, і брэсцкая Дынамо мяч перахапляе, рыхтуецца сваю атаку разгарнуць. Але ж пакуль што на палове поля гасцей мяч знаходзіцца. Сыходзіць ён па-за межы нашага травянога штучнага пакрыцця, і будзе аут на карысць футбольнага клуба Мінск. Распачынаюць гаспадыні поля гульню пасля стандарта, спрабуюць увайсці ў штрафную, не атрымліваецца гэта. Брэсцкія футбалісткі мяч перахапляюць, але няўдалы вынас. Зноў жа Мінск будуе сваю атаку праз камбінацыю. Даходзіць мяч да штрафной, але там становіцца здабычай Дар'і Вінаград. Яшчэ адзін у нас з вами пачатак гульні ад варот брэсцкага Дынама, але пакуль што не бачым мы дакладных дзеянняў у атацы. Ад гасцей Васілюк аддала перадачу на партнёрку, і вось даходзіць мяч да Асмыковіч. І для Наталі, дарэчы, скажам, з вами матч вельмі прынцыповы, бо яшчэ не так даўна гуляла яна за футбольны клуб Мінск. Потым быў перыяд у зорцы БДУ, ну а цяпер Наталя Асмыковіч бароніць колеры брэсцкага Дынама. Тым часам забівае у нас Мінск, 1-0 становіцца лік у нашай сустрэчы. І хто, калі не капітан, Лена Мірошніченка адкрывае лік у нашым матчы на 15-й хвіліне. Віншуюць капітана яе партнёркі. Ну а тут пытанне да абароны брэсцкага Дынама. Як жа так? Мірошніченка засталася адна у штрафной. Суперніца здолела прабіць. Ну а Дар'я Вінаград тут уже нічога зрабіць не магла. Вось такая падача. Я потрапила па мячы брэсцкай абаронцы, дайшоў мяч да Мірошнічэнкі, ну а ёй заставалася толькі перагуляць суперніцу. Ну а у нас замена ў складзе брэсцкага Дынама. Не рыхтуецца, ўсё ж такі знаходзілася на броўцы Александра Плохова, і здавалася, што можа яе хтосьці памяняць пасля прапушчанага мяча. Але ўсё ж такі толькі здавалася. Брэсцкая Дынама спрабуе нешта прыдумаць на палове поля суперніц. Вымушаны Мінск выбіваць мяч па-за межы поля. І зноў футбалісткі ў белых цішотках у нас у атацы.
Клюкіна аддае перадачу наперад. Плохова. Плохова гуляе бліжэй да штрафной. Там сустрэлася з мячом Воробьёва, але ж не атрымалася ў расіянкі дакладна аддаць перадачу на сваю партнёрку. І зноў жа, дарэчы, брэсцкія футбалісткі мяч перахапляюць. Мітусня нейкая у нас пачалася замест футбола. Выбіваюць дзяўчаты ў белых цішотках мяч куды падалей наперад. Мінск яго захоплівае, таксама адразу спрабуе разгортваць атаку, і атрымліваецца вось у нас такі вось футбольны пінг-понг. Ну а тым часам зноў жа Мінск у сваім наступе, і парушэнне правілаў фіксуе Дмітрый Коржык з боку футбалістак брэсцкага Дынама. І у нас з вами распачалася гульня пасля стандарта, але ж пакуль што Мінск валодае мячом на сваёй палове поля. Кубічная. Вельмі наша славутая футбалістка, многа дзе пагуляла і у Расіі, і у еўрапейскіх чэмпіянатах, і была яна чэмпіёнка Беларусі ў складзе мінскага Дынама. І вось зараз Ксенія Кубічная бароніць колеры футбольнага клуба Мінск. Працягваецца у нас валоданне гаспадынь поля, але ж вось такім вынасам Мінск па сутнасці аддае мяч суперніцам. Рыхтуецца там Алена Сярова увесці мяч у гульню пасля стандарта. Закід з аўту, закід далёкі, але гэта здабыча для Яны Есьман. Брылёва. Пайшоў мяч наперад, і зноў жа Мінск сваю атаку разгортвае, але перарывае яе Васілюк. Нетыпова, дарэчы, гэтае прозвішча чуць у кантэксце жаночага брэсцкага Дынама. Усё ж такі лепш многа заўзятары брэсцкай каманды памятаюць форварда мужчынскай каманды канца 90-х, пачатку нулявых, славутага брэсцкага футбаліста Сергея Васілюка. Ну а Валерыя свой шлях у футболе толькі пачынае. Ну тым часам Мінск у сваёй атацы. Вікторыя Валюк аддае перадачу. Магла б сама прабіць насамрэч, але ж усё ж такі не атрымалася. Толькі ў гэтым сезоне, дарэчы, Валерыя Васілюк перайшла з юнацкай каманды да 17 гадоў у аснову брэсцкага Дынама. І паступова атрымлівае яна шансы ад свайго трэнерскага штаба. У асноўным складзе дэбютавала Васілюк у матчы з Віцебскам 23 сакавіка, які берасцейкі прайгралі з лікам 0-1. І, дарэчы, зазначым мы, што дзяўчаты з поўначы Беларусі вельмі добра распачалі сезон, і вельмі цікава будзе паназіраць за іх намаганнямі па ходзе нашага чэмпіянату. Зараз Віцебск займае другое месца ў турнірнай табліцы, а тым часам у нас Дмітрый Коржык спыняе гульню, бо ляжыць на газоне футбалістка брэсцкай каманды. І будзем глядзець мы за уваходам у гульню іншага медыцынскага штаба, хутчэй за ўсё, але ж спрабуе ўзняцца на ногі Воробьёва. У яе гэта атрымліваецца ўсё добра за футбалісткай у белай цішотцы. І будзем мы працягваць сачыць за гульнёй без увахода ў яе дактароў. Кубічная аддае перадачу на партнёрку. І разгортвае Мінск сваю атаку не вельмі ўдала. Зноў жа сыходзіць мяч па-за межы поля. І нягледзячы на тое, што праграму мінімум зборная вывучаецца футбольны клуб Мінска выканаў, але ж
пакуль што ёсць пэўныя праблемы з рэалізацыяй. Не толькі нават з рэалізацыяй, але і з стварэннем моманту пакуль па сутнасці, акрамя голу Мірошнічэнкі, дакладных удараў па варотах Дар'і Вінаград мы і не пабачылі. Ну а тым часам Асмыковіч з мячом сустракаецца, дае добрую перадачу на Плохаву. Плохава наперад гуляе. Ёсць шанец зараз у Вараб'ёвай адпомсціць за сваё пашкоджанне. Зноў жа яна на газоне, дарэчы, ляжыць. Асмыковіч прабівае па варотах, але ж ідзе гэты удар не па створы, а па банеры. Макслайн і рыхтуецца у нас Мар'яна Брылёва увесці мяч у гульню. Сыходзіць мяч па-за межы поля. І Сафія Клюкіна распачынае гульню. Пасля аўта Асмыковіч не вельмі ўдала дзейнічае зараз. Гэта футбалістка брэсцкага Дынама. І будзем глядзець мы за яшчэ адной атакай, дарэчы, гасцей нашага стадыёна. Бачым мы, што на пачатку Мінск і мяч ініцыятыву забраў, але пасля забітага гола такое пачуццё, што гараджанкі супакоіліся і нельга гэтага рабіць. У сустрэчах з брэсцкім Дынама. Вось зараз добры перахоп, можа разгарнуцца добрая атака, удар па варотах здалёк, і Мар'яна Брылёва упершыню ў нашым матчы уступае у гульню. І атрымліваецца у Мар'яны гэты мяч забраць. Яшчэ адна атака цяпер ужо на вароты брэсцкага Дынама. Але ж і яна таксама не атрымліваецца. Аут на карысць гасцей. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. 24-я хвіліна у нас падышла да сканчэння. 1-0 на карысць Мінска, дзякуючы голу Ліяны Мірошнічэнкі. І зноў жа спрабуюць брэсцкія футбалісткі разгарнуць свой наступ, але Мінск мяч перахапляе, спрабуе контратаку разгарнуць, але не даходзіць мяч да Мірошнічэнкі. Дарэчы, бачым мы, што часцяком яна з'яўляецца адрасатам гэтых перадач. Падача ў штрафную, не даходзіць мяч да Зубко, а забірае яго ў рукі Дар'я Вінаград. Вось чаго мы чакалі ад футбольнага клуба Мінск. Першыя 25 хвілін нашай сустрэчы, вось такой агрэсіі на вароты суперніц, але ж часцей за ўсё свае атакі гараджанкі праводзяць даволі павольна. Ну а брэсцкаму Дынама пакуль што не хапае рэалізацыі, не хапае, магчыма, апошняй перадачы. І пакуль лік у нас толькі 1-0. Але памятаем мы, напрыклад, гульню паміж Магілёўскім Дняпром і ДЮСШ Палес-ДУ, калі магілёўчанкі таксама вялі ў ліку пасля першай паловы, і здавалася, што давядуць гэтую гульню да лагічнага сканчэння, але ж піншанкі здолелі адгуляцца. І вось у нас яшчэ адзін момант у Мінска, але ж Націнкова зараз нічога не здолела зрабіць супраць Дар'і Вінаград. Рыхтуецца галкіпер Мінска да таго, каб увесці мяч у гульню. Узняты быў, дарэчы, сцяжок асістэнта Дмітрыя Коржыка, і было зафіксавана ў нас становішча па-за гульнёй. Таму нават калі б забіла футбалістка Мінска, то гэты гол быў б не залічаны. Барацьба за мяч паміж Асмалоўскай і Зубко. І пакуль што назіраем мы толькі
вось гэтую самую барацьбу. Гучыць свісток парушэння правілаў з боку футбалістак Мінска, і глядзім мы за наступнай атакай ад брэсцкага «Дынама». І вось, можа быць, момант выходзіць на рандеву з Мар'янай Брылёвай. Наталья Воробьёва, але не паспявае да мяча расіянка. Галкіпер Мінска сваю каманду ўпершыню ў гэтым матчы на 100% выратавала. Усё ж такі далёкі удар ад берасцеек некалькімі хвілінамі раней быў не такім небяспечным для галкіпера, як вось гэты выхад Натальі Воробьёвай. Ну, а тым часам Мінск будзе адказваць сваёй контратакай, здавалася, але ж выбіваюць берасцейкі мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць Мінска. І у нас з вамі па сутнасці падышла да сканчэння першая палова першага тайма. 1-0 на карысць Мінска. Альяна Мірошніченка, аўтарка забітага гола. І дакладна нам у каментарах пішуць, што не трымаецца мяч ў нагах ні ў адной з каманд. Часцяком ён пераходзіць ад Мінска да брэсцкага «Дынама» і наадварот. Ну вось зараз, магчыма, футбалісткі намінальнай каманды фаварыта здолеюць гэтую сітуацыю выправіць. Валюк аддае перадачу на партнёрку. Зноў жа Валюк. Такі мурочак у нас атрымліваецца. Вікторыя аддае прастрэльную перадачу, але Дар'я Вінаград перакрывае гэты пас і забірае мяч у рукі. Вось паціху, паступова наша гульня пачынае раскрывацца, бо ўсё ж такі разумеюць такое пачуцце футбалісткі брэсцкага «Дынама», што трэба паспрабаваць адгуляцца і дзесьці могуць не паспяваць вяртацца на сваю палову поля. Яшчэ адзін момант у Мінска можа ўзнікнуць, але ж зноў жа перахоп. Вымушаныя мінчанкі пачынаць усё спачатку. Зубко цягне мяч па фланзе, супраць яе Смалоўская. Зубко падае, але падае дакладна ў рукі галкіперу брэсцкага «Дынама». Рыхтуецца Вінаград. Адправіць мяч далёка наперад на палову поля суперніц. Пералятае ён Воробьёву, далятае да Кубічнай. Кубічная вельмі неасцярожна Ксенія дзейнічае ў гэтым эпізодзе, але ж прыкрывае корпусам Наталью Воробьёву для таго, каб Мар'яна Брылёва паспела да гэтага мяча. 30-я хвіліна у нас з вамі ідзе да сканчэння, і пакуль што лік у нас не змяняецца. 1-0 на карысць гаспадынь, але ж званочкі у нас усё актыўней пачынаюць званіць. Брэсцкія футбалісткі ствараюць свае эпізоды, але пакуль не могуць іх рэалізаваць. Не хапае пэўнай футбольнай удачы. Ну а тым часам у нас перахоп ад Мінска. Можа быць небяспечная атака. Смірнова даходзіць мяч да Кубічнай, і зноў жа у пазіцыйнае наступ. Мінск звальваецца. Добры далёкі захід ад Кубічнай. Ляна Мірошніченка там нібыта малады Златан Ібрагімович спрабуе перахуляць галкіпера, але ж усё ж такі кунг-фу шведа лепш за кунг-фу беларускі. Ну а у нас з вамі яшчэ адзін перахоп ад Мінска ледзь не атрымаўся. Добра дагуляла эпізод Смірнова, але ж усё ж такі ўтрымалі мяч берасцейкі, і гэта яшчэ адзін таксама званочак, але ж у іншы бок. Смалоўская адгулялася з партнёркай, гэта Клюкіна. Сыходзіць мяч па-за межы поля, і будзе Вікторыя Казакевіч увесці, спрабаваць мяч у гульню. Робіць яна гэта дакладна. Зубко. Але ж Зубко мяч страчвае. Діана Смалоўская на перахопе. Смыковіч.
Смыкович разварочваецца, але такое пачуццё, што губляе тэмп гэтай атакі, але добрая перадача на партнёрку, паскараецца мышленнік, але не паспявае да мяча. Мар'яна Брылёва зноў жа ў нас на ім першая, кубічная. Пацягнула Ксюша мяч наперад, аддала на партнёрку, гэта Казакевіч. І Дар'я Вінаград. Зноў жа з мячом аддае на партнёрку. І моцная перадача. У бок Мышленік, Мышленік скідае. У бок Вараб'ёва, але ж у іншай зоне знаходзілася футбалістка брэсцкага Дынама пад 31 нумарам. І зноў жа кубічная разам з Брылёвай гуляе. Далей Мар'яна на супрацьлеглы край распачынае атаку сваёй каманды. Гэта Уляна Асаула. Асаула далей наперад, але ж сыходзіць мяч па-за межы поля. І гэта аут на карысць брэсцкага Дынама. 33-я хвіліна. 1-0 на карысць Мінска. І будзем назіраць мы за гэтым стандартам. Яшчэ адно стандартнае становішча на карысць брэсцкай каманды. Літаральна некалькі метраў здолелі футбалісткі ў белых цішотках прайсці па полі. Ну а гэты аут атрымаўся яшчэ больш недакладным. Сыходзіць мяч зноў жа па-за межы нашага газона, і сыходзіць ён ад футбалістак менавіта брэсцкай каманды. Мінск распачынае гульню пасля стандарта, парушэння правілаў ад Берасцейк у атацы. І ляжыць у нас на газоне пакуль што футбалістка Мінска. Наталья Вараб'ёва падыходзіць, выбачаецца. І будзе у нас працягваць Уляна Асаула. На гэтым матчу здымаецца, папраўляе экіпіроўку. Ну а мы будзем глядзець за стандартам. Такое пачуццё, што ўжо набралася падстаў для арбітра дадаць да першай паловы сустрэчы як мінімум хвілінку. Ну а тым часам Мінск ляціць у сваю атаку. Можа быць цікава і небяспечна, але ж брэсцкія футбалісткі мяч перахопліваюць. Даходзіць усё ж такі гэтая перадача да свайго адрасата. Вараб'ёва, які перавод у бок Плохавай, але ж Плохава знізіла хуткасць, паглядзела, дзе знаходзяцца партнёркі, і недакладна падала мяч на мяжу штрафной. Мінск у атацы. Цікавая контратака можа атрымацца на Цінкова. Аддае перадачу на Ляну Мірашнічэнка. Мірашнічэнка з мячом. І працягвае Мінск свой наступ, але ўжо праз пазіцыйны яго фармат. Смірнова наперад гуляе не вельмі дакладна, і сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот Дар'і Вінаград. І будзем сачыць за ударам ад варот брэсцкага Дынама. Тым часам Наталья Смыкович спрабуе разгарнуць атаку сваёй каманды, не атрымалася. І будзем глядзець мы за аутам на карысць Мінска. Аут не вельмі дакладны, але ж захоўваюць гараджанкі мяч за сабой. Зубко гуляе на Казакевіч. Смірнова, кубічная. Нават Брылёва там можа з мячом сустрэцца, выходзіла яна з варот, але ж Вараб'ёва зараз ідзе на лінію перадачы, не атрымліваецца Наталі гэты пас перахапіць. І пераводам на супрацьлеглую цэнтральную абаронцу дзейнічае Мар'яна Брылёва. Валюк, моцная перадача на ход Міраславе Зубко, але ж выходзіць са сваіх валоданняў і Дар'я Вінаград для таго, каб гэты мяч перахапіць, і гэта яна і робіць. Ну а тым часам у нас паціху падыходзіць да сканчэння першая палова
нашага матча, менш за 10 хвілін асноўнага часу. Застаецца і пакуль гол Ільяны Мірошнічэнкі ў дэбюце нашай сустрэчы застаецца адзіным у тайме нумар 1. Гучыць свісток Дмітрия Коржыка. Парушэнне правілаў. І ледь не вымушае арбітр футбалістку Мінска падысці выбачыцца да сваёй апаненткі. Яна Есьман там парушала правіла ў эпізодзе. І будзе брэсцкая Дынамо выконваць стандарт. 5 футбалістак у белых цішотках на мяжы штрафной Мінска. Падача на гэтую самую мяжу. Мінск выйграе паветра. Падбор за брэсцкім Дынамо. Клюкіна дала перадачу на Наталю Асмыковіч. Збіваюць тую з ног, і гэта яшчэ адно парушэнне правілаў. Смірнова неправая ў гэтым эпізодзе. І яшчэ адзін стандарт для брэсцкай каманды. Пакуль 3 футбалісткі ў нас на мяжы штрафной. Васілюк каля мяча. І адпраўляе яна мяч таксама на мяжу. Таксама падбор за Мінскам у паветры, падбор на зямлі за брэсцкім Дынамо. Голубева надгулялася з Вінаград. Дар'я далей на Діяну Асмалоўскую. І недакладная перадача. Спыняюся намаганні брэсцкай каманды. І будзем глядзець мы за аўтам на карысць Мінска. Казакевіч. Рыхтуецца яна выканаць падачу са стандарта. Не атрымліваецца дакладна гэтага зрабіць, але ж недакладным стандартам, здавалася, падказала і брэсцкая Дынамо. Але ж паспявае Вараб'ёва да мяча. Зарабляе яшчэ адзін стандарт у нашым матчы. І гэта вуглавы. Ці не першы каля варот Мінска ў нашай сустрэчы на 39-й хвіліне. І вось пабачылі мы, як Андрэй Сычук паглядзеў на гадзіннік. Такі вось аналаг Фергі тайма у першай палове сустрэчы у нас можа распачацца. Падача на бліжэйшую стойку. Мінск выйграе паветра. Падбор за гасцямі. Але ж Мінск мяч перахапляе, адводзіць пагрозу ад сваіх валоданняў. І Плохова вымушаная гуляць на Сафію Клюкіну, якая застаецца ў нас апошняй, акрамя Дар'і Вінаград, абаронцы сваіх варот. І зноў жа у нас гульня супакойваецца. І, па сутнасці, як дакладна адзначылі ў каментарах, 0 момантаў, 1 гол. Вось такі у нас першы тайм. Ну, а тым часам разганяецца атака Мінска. Мірошнічэнка была яе маторам. Цяпер перадача ідзе на Зубко. Зубко спрабуе змяніць край. Не вельмі дакладна, але гэта атрымліваецца. І памыляецца Паліна Голубева, зарабляючы для суперніц вугла. Выкранулася на мяча, які выходзіў за межы поля. І цяпер Мінск будзе выконваць стандарт. Ільяна Мірошнічэнка пайшла да мяча. Таксама туды бяжыць ў гэтую зону Міраслава Зубко для магчымай кароткай перадачы. Але мы паглядзім. Рыхтуецца у нас падача. Такое пачуццё на бліжэйшую стойку. Ідзе мяч прыкладна ў цэнтр брамніцкай, але ж выбівае яго Дар'я Вінаград на мяжу штрафной. І на падборы Смірнова з Мінска выбівае мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць брэсцкага Дынамо. Барацьба за мяч у нас адбываецца. Выйграе яе Мінск. Асаула.
аддае Уляна перадачу на партнёрку. І вось Вікторыя Валюк у штрафной. Вікторыя Валюк праходзіць суперніц, прабівае па варотах, але гэта лёгкая здабыча для Дар'і Вінаград. Усё ж такі партнёркі яны па зборнай Беларусі і паводзіны адна адной добра ведаюць. Вось і Вінаград зараз як адкрытую кнігу прачытала Вікторыю Валюк і здолела гэты мяч у рукі забраць. Клюкіна. Ад нагі Зубко адпраўляе мяч па-за межы поля. Хутка ўкідвае аут у бок Наталія Смыковіч. Смыковіч здолела даць перадачу, але ж не прыняла гэты мяч партнёрка. І будзем глядзець мы за атакай футбольнага клуба Мінск, якую будзе пачынаць Уляна Асаула, а пачынае яна перадачай на Мар'яну Брылёву. Брылёва моцна наперад. Не зачапілася Націнкова за гэты мяч, не паспела да яго, і таму аут на карысць брэсцкага Дынама. Вось, ведаеце, шаноўнае гаспадарства, такое пачуццё, што сёння мы глядзім матч чэмпіянату Беларусі па аутах. Яшчэ адзін гэта стандарт, мы з вамі пабачылі. І будзе у нас стандарт. Гучыць свісток арбітра, парушае Мінск правілы пасля таго, як увялі брэсцкія футбалісткі мяч з-па-за межаў поля, і ў нас штрафны. Рыхтуецца пры канцы 43-й хвіліны, і гэта велізарны шанс для брэсцкага Дынама для таго, каб як мінімум паспрабаваць стварыць пагрозу каля варот Мар'яны Брылёвай, і рыхтуецца ў нас гэты самы стандарт. Пайшоў закід у штрафную, Мінск выйграе паветра. Зноў жа падбор за брэсцкімі футбалісткамі, і Клюкіна вымушаная атаку сваёй каманды пачынаць. Моцная перадача, які падкат. Зараз мы пабачылі ад Яны Есьман. І выбівае яна чыста мяч па-за межы поля. Распачалі дзяўчаты гульню ўжо пасля стандарта. Яшчэ адна атака Мінска. Мірошніченка з Націнковай адгулялася. Націнкова шукае партнёрку, там бяжыць па супрацьлеглым краі Зубко. Націнкова уводзіць мяч у штрафную, але ж зноў жа Дар'я Вінаград ратуе сваю каманду. Выходзіць з варот. Дакладна, і будзем мы глядзець за пачаткам атакі брэсцкага Дынама. 45-я хвіліна у нас ужо на гадзінніку. 1-0 на карысць Мінска, дзякуючы голу Ліяны Мірошнічэнкі. І ідзе ў нас чацвёрты рэферы да табло, на якім пабачым, колькі будзе дададзена удар па варотах. Нават удар у бок варот Дар'і Вінаград, але ж гэта ніякай небяспекі для галкіпера брэсцкага Дынама не нясе. І вось 15 секунд асноўнага часу у нас застаецца. Вінаград атрымлівае перадачу ад партнёркі, аддае далей. Зноў жа Дар'я Вінаград з мячом. І 2 хвіліны дадае у нас Дмітрый Коржык да першай паловы сустрэчы. Усё ж такі замена у нас была вымушана ў першым тайме. І з'яўляліся медыкі, некаторыя дзяўчаты ляжалі на газоне пасля пашкоджанняў, но тым часам Мірошніченка з мячом аддае перадачу на Валюку. Валюк прабіць не атрымліваецца. Зубко. Недакладна Міраслава дзейнічае, выносіць мяч брэсцкія футбалісткі па-за межы сваіх валоданняў. Разганяецца Смыковіч, але ж адпраўляе мяч наперад, дакладна у ногі Уляне Асаула наперад. Аддала перадачу, можа зараз атрымацца небяспечны момант у Мінска, і абаронцы Дар'я Вінаград сваю каманду і свае вароты зноў ратуюць. Вельмі блізка было для таго, каб замацаваць перавес ад футбалістак Мінска, але ж усё ж такі не атрымалася. Мацнейшы вынас наперад ад Дар'і Вінаград. Выйграюць паветра футбалісткі Мінска. Яны ж
разгортваюць сваю атаку, але ж Вікторыя Валюк не вельмі дакладна скінула мяч на Вікторыю Націнкову. І у нас з вами Мінск вымушаны пачынаць усё спачатку. Кубічная надала перадачу на Брылёву, Брылёва далей на Асаулу. І моцны закід наперад у бок Ліяны Мірошнічэнкі, але тую накрываюць суперніцы і не дазваляюць нічога зрабіць. Паўтары з 2 дададзеных хвілін у нас ужо пайшлі ў гісторыю, і пакуль, нягледзячы на большую актыўнасць, не можа Мінск другі раз забіць вароты брэсцкага Дынама. Вось зараз нават Міраславу Зубко не пускаюць да варот абаронцы брэсцкай каманды. Сафія Клюкіна парушае правілы. Але ж часу на стандарт у нас з вами не будзе. Перапынак 1-0 на карысць Мінска. Ліяна Мірошнічэнка, аўтар адзінага гола ў нашым матчы. І на гэтым першая палова сустрэчы у нас сканчваецца. Адпачнуць каманды 15 хвілін, адпачнем з імі і мы. І вернемся на стадыён футбольнага клуба Мінск, каб далей сачыць за гэтым цікавым матчам.
Мы вяртаемся ў Мінск на мясцовы стадыён футбольнага клуба Мінск, што знаходзіцца на вуліцы Маяковскага, каб працягнуць прагляд матча паміж футбольным клубам Мінск і брэсцкім Дынама. Пасля першай паловы сустрэчы лік у нас 1-0 на карысць гаспадынь поля. Альяна Мірошніченка у дэбюце сустрэчы адкрыла лік у нашым супрацьстаянні. Чакаем мы пачатку сустрэчы, з'явіліся футбалісткі на газоне, з'явіліся арбітры і будзем глядзець мы за пачаткам тайма нумар 2. Прагучаў свісток рэферы Дмітрыя Коржыка. Усё у нас гатова для пачатку і футбалісткі разгулялі мяч у цэнтры поля. Хуценька прабяжымся мы па складах каманд і будзем пачынаць сачыць за гульнёй. Тым часам валодаюць мячом, дарэчы, госці. І зазначым мы, што нягледзячы на забіты мяч, даволі роўная ў нас гульня адбылася ў першым тайме. Вось можа ўзнікнуць момант у брэсцкіх футбалістак, але Мар'яна Брылёва з дапамогай Вікторыі Казакевіч спраўляецца з гэтай пагрозай, і будзем глядзець мы за тым, як галкіпер Мінска будзе пачынаць гульню ад сваіх варот. Кубічная аддае перадачу на партнёрку. Няўдалая спроба разгарнуць атаку, але ж брэсцкія футбалісткі памыляюцца, даюць магчымасць мінчанкам разгарнуць сваю атаку. Гэта Міраслава Зубко, яна нават прабівае, нават не падае. Але ж гэтая спроба сканчваецца тым, што сыходзіць мяч па-за межы поля. Будзе удар ад варот, і Дар'я Вінаград будзе яго выконваць. Што тычыцца складаў каманд, то зазначым, што адбылася ў нас у першым тайме адна замена. Яна Есьман выйшла на поле замест Яны Хотыравай, якая атрымала ў нас пашкоджанне. Прабяжымся па складзе футбольнага клуба Мінск. Пачнем менавіта з гаспадынь поля, калі мы ўжо сказалі пра замену. Мар'яна Брылёва галкіпер, у полі Уляна Саула пад другім нумарам, Ксенія Кубічная нумар 4, Ляна Мірошніченка нумар 6, капітан каманды, аўтар адзінага забітага голу ў нашым матчы. Арына Смірнова нумар 13, Марыя Демідова нумар 14, Вікторія Націнкова нумар 16, пад 17 нумарам Яна Есьман, 20 Вікторія Казакевіч, 76 Вікторія Валюк і нумар 88 Міраслава Зубко. Андрэй Пышнік, галоўны трэнер футбольнага клуба Мінск, і мы пераходзім да склада брэсцкага Дынама. Дар'я Вінаград, нумар 12, капітан і галкіпер гэтай каманды. У полі ёй дапамагаюць Сафія Клюкіна, нумар 2, Валерыя Васілюк, нумар 10, Наталя Асмыковіч, 11, Діяна Асмалоўская, нумар 13, Дар'я Мышленік, нумар 17, Ксенія Яцыновіч, нумар 21, Александра Плохова, нумар 25, Алена Сярова, 27, Наталья Воробьёва, 31, Поліна Голубева, нумар 69. Андрэй Сычык, галоўны трэнер брэсцкага Дынама. І нагадаем судзейскую брыгаду, пра якую мы з вами ўжо сёння казалі. Вось у нас чуюцца галасы з брэсцкай лаўкі запасных. Патрабуе Андрэй Сычык вельмі гучна пенальці ад арбітра нашай сустрэчы. Дмітрый Коржык, пра якога толькі хацелі мы сказаць, атрымлівае кансультацыі ад суддзяў, якія былі бліжэй да эпізода. І, на жаль, не пабачым мы паўтора гэтага моманта. Момант такі вось насамрэч спрэчны, ну а мы глядзім за тым, якое рашэнне будзе прымаць рэферы. Аддае ён мяч футбольнаму клубу Мінск. Спрэчны мяч прызначае арбітр і ўсё ж такі не прызначае той пенальці, які патрабавала брэсцкая лаўка. Но тым часам Мінск спрабуе сваю атаку разгарнуць, але ж не атрымалася ў іх гэтага зрабіць. Яшчэ адна паўза ў гульні, аут на карысць Мінска.
І будзем мы сачыць за гэтым матчам. Барацьба за яго ў паветры застаецца за брэсцкім «Дынама». Зноў жа мяч выходзіць па-за межы поля, і зноў жа гэта аут на карысць Мінска. Яшчэ адна атака будзе распачынацца ад брэсцкага «Дынама». І будзем глядзець мы за тым, як Дар'я Вінаград гэту самую атаку будзе пачынаць. І брэсцкае «Дынама». Прычым, губляючы такое пачуццё ў гэтай атацы пашкоджання Валерыі Васілюк, ніхто не спыняўся, хаця яна хуценька ўзнялася на ногі, разгортваюць свой наступ. Але ж Ксенія Кубічная яго перарывае з мячом. Была вопытная абаронца, аддала перадачу на Зубко, Міраслава страціла і хутка вярнула сабе мяч. Валюк, але ж далёка адпускае Вікторыя ад сябе мяч, і зноў жа Мінск будзе сваю атаку разгортваць. Яшчэ адзін стандарт. Аут у нас для футбольнага клуба Мінск. Валюк аддае перадачу на Зубко. Валюк уваходзіць у штрафную, прастрэльвае, але ж ніхто не атрымлівае гэту перадачу. Перарываюць брэсцкія футбалісткі гэты пас. І гучыць у нас свісток парушэння правілаў з боку брэсцкіх футбалістак і небяспечны стандарт. Дарэчы, не ўзгадалі мы судзейскую брыгаду. Дмітрый Коржык яе ўзначальвае, Артём Бондараў, Владзіслаў Папко асістэнты на лініях, Александр Клеменаў чацвёрты арбітр і Яўген Юцевіч інспектар нашага матча. Небяспечны стандарт для Мінска. Будзем глядзець мы за гэтым стандартным становішчам. І ледь не ўсе футбалісткі ў сініх цішотках у нас у штрафной. Які момант узнікае каля варот Мінска, не залятае. Каля варот брэсцкага «Дынама» не залятае цудам мяч у вароты Дар'і Вінаград. Проста асноўнае гаспадарства нешта незразумелае зараз атрымалася. Падаваў Мінск мяч, здавалася б, ужо ўсё. Прайшоў ён усіх і ўсё, але ж у вароты цудоўным чынам не патрапіў. Разгортвае Мінск свой наступ, перахапіўшы мяч у брэсцкага «Дынама». Зазірнулі мы так вось у будучыню. Валюк дала перадачу на партнёрку. Смірнова. Падача. І ёсць працяг ад Мірошнічэнкі, але ж у першым тайме падобная сітуацыя скончылася лепш. Ідзем далей. Будзе ў нас удар ад варот. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Брэсцкае «Дынама» ледзь мяч не страціла, выходзячы ў атаку, але ж вось зараз прыносіць свой плён. Прэсінг Мінска, удар Валюк па варотах, але ж не трапляе Вікторыя з блізкай дыстанцыі у дзявятку. Спрабавала ўжо зрабіць і дакладна, і прыгожа адначасова, але не атрымалася ні таго, ні іншага. Вось такі ў нас добры удар, здавалася б, які можа змяніць падзеі матча. Але ж 1-0 лік у нас застаўся. Пакуль што 1-0, вельмі склізкі лік
для футбольнага клуба Мінск. Бо бачылі мы па канцоўцы тайма нумар 1, што могуць брэсцкія футбалісткі і забіць. Мінск у атацы. Смірнова. Удар па варотах, але ідзе мяч па-за межы поля. Нагадаем, што яшчэ 3 матчы ў сённяшнім гульнявым дні нас чакаюць. Ужо распачалі сваю гульню Нафтан і Бабруйская Белшына. Гомель і Дняпро уступаюць у барацьбу о 16-й. І о 17:30 АБФФ У-19 пазмагаецца з Зоркай БДУ. Такое вось у нас, скажем так, малае мінскае дэрбі. Ну а мы будем глядзець за спробай Мінска. Яшчэ одну атаку разгарнуць. Мірошніченка трапляе пад прэсінг двух суперніц. І, дарэчы, пад нашыя словы пра матчы, якія распачынаюцца, Нафтан адкрывае лік у супрацьстаянні з Бабруйскай Белшынай 1-0 у тым матчы. Ну а што тычыцца падзей у турнірнай табліцы, калі ўсё у нас скончыцца так, як яно ідзе, вось у Мінска яшчэ адзін момант мог узнікнуць, але ж выносіць брэсцкія футбалісткі мяч са сваёй штрафной. Воробьёва дай перадачу на партнёрку і Дар'я Вінаград з мячом сустракаецца. Калі у нас усё скончыцца так, як яно скончыцца, то Мінск уздымецца на 3-ю пазіцыю ў турнірнай табліцы, як мінімум да гульні Дняпра і Гомеля, і таксама зменяць сваю пазіцыю Нафтан і Белшына. Што тычыцца брэсцкага Дынама, то калі сёння каманда Андрэя Сычка саступіць, то яна застанецца з 10 пунктамі і проста страціць магчымасць абысці футбольны клуб Мінск і параўняцца з ім па пунктах, калі ўлічваць пункты страчаныя, бо брэсцкая Дынама яшчэ ў нашым чэмпіянаце гульню не прапускала. Усё ж такі ёсць такая асаблівасць Макслайн жаночай лігі у тым, што 11 каманд прымаюць удзел у гэтым чэмпіянаце, і таму адна з іх вымушаная адпачываць у адзін з тураў. Для брэсцкага Дынама гэты час яшчэ не прыйшоў. Дарэчы, нагадаем мы з вами, што тытульны партнёр нашага жаночага чэмпіянату, які ледзь не ўпершыню ў гісторыі з'явіўся, прапануе бонус для сваіх гульцоў 22% на кожнае папаўненне рахунку бонусам. І гэтым мы не загадваем вам гуляць у азартныя гульні ці ставіць на футбол. Гэта ўсё ваша сфера цікаўнасцяў. Ну а наша справа проста данесці даведку. Ну а тым часам Мінск у сваёй атацы. Вікторыя Валюк усё актыўней і актыўней пачынае дзейнічаць у полі, і у нас парушэнне правілаў даволі жорсткае супраць футбалісткі Мінска. Ляжыць яна на газоне. І спатрэбіцца хутчэй за ўсё у нас дапамога медыкаў. Чакаем мы пакуль аднавіцца наша гульня, аднавіцца футбалістка Мінска, і ўсё ж такі сама яна ўздымаецца на ногі. Здавалася, што вельмі у нас такі момант пагранічны з пашкоджаннем, але ж усё ж такі Вікторыя Валюк здолела гульню працягнуць. Рыхтуецца у нас падача ад Мірошнічэнкі. Вінаград ляціць у барацьбу, і з-за гэтага забівае Мінск свой другі гол. Пералятае мяч галкіпера брэсцкага Дынама. І ніхто не прыкрываў там адну з футбалістак каманды гаспадынь. 2-0 у нас становіцца лік у другім тайме. Двойчы забівае Мінск па разе у кожным з таймаў, і будзем глядзець паўтор. Вось бачым мы, Мірошнічэнка падае, выходзіць з варот Вінаград, спрабуе выбіць мяч, гэтага не атрымліваецца. І хто ж там дабіваў? Не бачна было. Усё ж такі хто з футбалістак здолеў перавесці мяч
у ворот. И подказывая нам диктор, это Ксения Кубичная, центральная оборонца. И будем глядеть мы за наступными падзеямі нашым матчы. Рыхтуецца замена ў складзе брэсцкага Дынама, і, здаецца, ці не запозна гэтая замена рыхтуецца з улікам таго, што прапусцілі прадстаўніцы захаду Беларусі толькі што свой гол, ну а з'явіцца у нас на полі пад 71 нумарам футбалістка. І будем мы чакаць паузы для таго, каб з'явілася Юрчук у нас на полі. Ну а тым часам мяч у Дар'і Вінаград. Распачала атаку сваёй каманды галкіпер брэсцкага Дынама. І будзем глядзець за тым, што ў нас адбудзецца на футбольным полі далей. Адбываецца перахоп Мінска, але ж парушэнне правіла фіксуе арбітр, і у нас адбываецца замена, прычым замена такая люстэркавая. Маргарыта Юрчук з'явіцца на футбольным полі і памяняе яна Дар'ю Мышленік. Футбалістка пад 17 нумарам ідзе ў нас адпачываць. Футбалістка пад 71 у нас з'яўляецца на футбольным полі. Таму вось такое люстэрачка у нас і атрымліваецца. Тым часам Дар'я Вінаград зноў жа з мячом, і ці не самая актыўная футбалістка сваёй каманды, менавіта галкіпер, як мінімум самая яркая і самая такая вось заўважная. Гэта самая Дар'я Вінаград. Ну а акрамя яе можам мы вызначыць толькі што Наталю Асмыковіч, хутчэй за ўсё, якая з'яўляецца генератарам летні ўсіх атак брэсцкага Дынама, але ж пакуль забіць у Асмыковіч не атрымліваецца. Яшчэ адзін стандарт вуглавы для футбольнага клуба Мінск. І будзем мы глядзець за тым, якія высновы зробіць брэсцкая каманда з прапушчанага мяча нумар 2. І пайшла у нас зноў жа Ліяна Мірошніченка да мяча. Рыхтуецца капітан мінскай каманды выканаць стандарт на вароты брэсцкай. Падача на далёкую стойку, пералятае мяч усіх футбалістак і сыходзіць па-за межы поля. Удар ад варот у нас з вамі рыхтуецца. І добры шанец мог быць у брэсцкай каманды. Усё хачу я знайсці шанец для брэсцкай каманды, але добры шанец быў гэта для каманды з Мінска, для таго, каб яшчэ раз адзначыцца. І вось Ліяна Мірошніченка знаходзіць памылку суперніцы, але ж знаходзіць яе пасля паразы. І будзем мы глядзець за стандартам. На палове поля гасцей. Пайшла перадача, але ж перахапіў Мінск мяч, разгортваюць яны сваю атаку. Яна Есьма надала перадачу на партнёрку, не дайшоў мяч да Валюк. І барацьбу за мяч выйграюць у нас мінчанкі. Смірнова дае перадачу на Ліяну Мірошніченка, але мяч сыходзіць па-за межы поля ад брэсцкіх футбалістак. І у нас з вами працягваецца гульня ўжо пасля іншага стандарта. Мінск у сваёй атацы, але ж Дар'я Вінаград ратуе сваю каманду. І перарывае атаку Мінска. Па сутнасці нічым у нас тайм нумар 2
не адрозніваецца ад тайма нумар 1. Падвойная замена рыхтуецца у нас у складзе брэсцкага «Дынама». І будем глядзець мы, што з'яўляецца у нас на полі Дар'я Шэшкель і Вераніка Важынская. І ідуць у нас адпачываць. Будем глядзець, хто. Валерыя Васілюк і Софія Клюкіна пайшла у нас адпачываць. І вось з'яўляецца у нас Вераніка Важынская, Дар'я Шэшкель. Яны працягнуць гэтую гульню замест сваіх партнёрак. 66-я хвіліна у нас распачалася. 2-0 на карысць Мінска. І будем глядзець мы за тым, ці будзе яшчэ адзін ці больш галоў забіты ў нашай сустрэчы. І нагадаем, што ў апошнім сезоне двойчы Мінск выйграў менавіта вось такім лікам 2-0, але ж апошняя сустрэча ў Брэсце скончылася з лікам у 2 разы больш на карысць гараджанак. Ну а тым часам перахапляе мяч брэсцкая «Дынама», выходзіць у сваю контратаку. Можа зараз небяспечна атрымацца. Юрчук адпраўляе мяч наперад у бок Вараб'ёвай, але ж не паспявае Наталя да гэтага мяча. Перакрывае ёй пазіцыю суперніца і выбівае футбалістка Мінска мяч па-за межы поля. Аут на карысць брэсцкага «Дынама». І будем глядзець мы за стандартам ужо каля варот Мар'яны Брылёвай. Глядзім далей. І зноў жа аут у нас на карысць ужо Мінска. Выйграюць барацьбу за мяч футбалісты брэсцкага «Дынама», але ж даходзіць мяч да галкіпера футбольнага клуба «Мінск». Працягваем сачыць за працягам нашых гульні. Яшчэ адзін аут на карысць брэсцкай каманды. І як дзейнічае ў прэсінгу Міраслава Зубкова, толькі паглядзіце. Вымушае суперніцу адправіць мяч па-за межы поля і зарабляе аут ужо на карысць Мінска. Трымаецца мяч у гараджанак. Брылёва. Кубічная. Зноў жа Мар'яна з мячом. Асаула. Перадача наперад. Сустракаецца з мячом Смірнова. Перахоп ад брэсцкага «Дынама». Далёкі удар ад Асмыковіча, але ж гэта лёгкая здабыча для галкіпера гараджанак. Вось хаця б так узнікаюць у нас эпізоды, бо гульня насамрэч на іх не вельмі багатая. Яшчэ адзін аут. Зноў жа вяртаемся мы да тэзаў першага тайма, што гульня ў нас ледь не на 50% з іх складаецца. Не трымаецца мяч, як у нас уже і казалі нават каментатары у нашай трансляцыі на Ютубе, не трымаецца ні ў адной з каманд і часцяком выходзіць па-за межы поля. Таму вось такая ірваная гульня ў нас атрымліваецца. Валюк атрымлівае па нагах. Гэта парушэнне правілаў і зараз прытрымлівае насамрэч жоўтую картку. Дмітрый Коржык, можна было б прачытаць зрыў перспектыўнай атакі, але ж небяспечны штрафны для футбольнага клуба Мінск. Гэта, магчыма, і лепш за папярэджанне суперніцам. І будзем глядзець за стандартам. Вялізны мур з 4, калі не памыляюся, футбалістак будуе брэсцкая «Дынама», але ж ляціць мяч дакладна ў рукі Дар'і Вінаград. І
будзе у нас распачынаць атаку сваёй каманды галкіпер, што яна дакладна і робіць. Цяпер у атацы ўжо брэсцкая «Дынама». І добрая перадача ў бок Смыковіч. Трэба Наталі гэты мяч неяк прыручыць, апусціць на газон, што яна і робіць. Дае яна на партнёрку. Тая недакладна наперад. І зноў жа вымушаныя брэсцкія дзяўчаты ўсё пачынаць па новай. Яшчэ адна атака. І зноў жа недакладны закід. Падбор, як і ва ўсіх летне-астатніх момантах за брэсцкім «Дынама», але ж яшчэ адна памылка, перахоп ад Мінска, і зараз Націнкова можа момант стварыць, аддае перадачу на Зубко, з мячом Міраслава, удар па варотах, і забірае мяч у рукі галкіпер брэсцкай каманды Дар'я Вінаград. Паўтарымся мы у 100-тысячны раз. Хто яшчэ не запомніў, што гэта галкіпер зборнай Беларусі. Ну, а тым часам у нас зноў жа брэсцкія дзяўчаты спрабуюць праз дальні закід сваю атаку разгарнуць, але ж гэта толькі магчымасць для Мар'яны Брылёвай з мячом сустрэцца. І будзе Мінск зноў жа спрабаваць разгарнуць сваю атаку. 72-я хвіліна у нас з вамі ідзе. І вось можа ўзнікнуць момант, але ж зноў жа Брылёва геройствуе зараз каля сваіх варот і зарабляе не толькі пашкоджанне, не толькі сейф у статыстыку, але і жоўтую картку для суперніцы. Глядзім паўтора. Смыковіч адпраўляе мяч у штрафную. Спрабавала там футбалістка у белай цішоцы перакінуць галкіпера. Не атрымалася, і атрымалася толькі жоўтая картка для Дар'і Шэшкель. Ось так выйшла на замену расійская футбалістка і атрымала жоўтую картку. Чакаем мы працягу гульні, ну а пакуль глядзім паўтор апошняга небяспечнага эпізода. І ледзь не памылілася Мар'яна Брылёва пасля ўсіх геройстваў. Які удар мы з вамі пабачылі, але ж не атрымалася забіць у далёкі кут варот брамніцы Мінска. Не хапіла нападаючай брэсцкай каманды дакладнасці. Працягваюць берасцейкі мячом валодаць, і такое пачуццё выпраўляюць. Гэта самы адсотак валодання, каб хоць у якой статыстычнай барацьбе выйграць у Мінска, але ж перахапляюць мяч цяпер ужо гаспадыні. І у нас з вамі яшчэ адзін стандарт. Ведаеце, такое пачуццё, што самы стандартны матч тура у нас з вамі, але не тое, як можна было б гэта зразумець. Валодаюць мячом зноў жа брэсцкія футбалісткі. Голубева аддае перадачу на Вінаград. Дар'я з мячом адгулялася на партнёрку. І зноў жа далёкі закід у бок Наталі Вараб'ёвай, але ж не праходзіць ён. Цяпер ужо Мінск валодае мячом. Смірнова надае перадачу на край. Націнкова. Яшчэ адна перадача. Валюк. Прытрымлівае мяч Вікторыя, аддае на партнёрку. Ёсць перадача ў штрафную, але ж там перакрываюць Ліяну Мірошніченка. І у нас застаецца прыкладна 15 хвілін да сканчэння асноўнага часу. Будзем глядзець яшчэ колькі дадасць Дмітрый Коржык, але такое пачуццё, што яшчэ менш будзе дададзена, чым
2 хвіліны да першай паловы, бо ўсё ж такі такіх спынаў гульні у нас у першым тайме было менш. Рыхтуецца замена ў складзе Мінска. З'явіцца у нас на полі Лада Пашкоўская, маладая абаронца. І апошні сезон да пераходу ў Мінск гэта дзяўчына праводзіла ў камандзе АБФФ У-19. Ну, тым часам у нас вуглавы каля варот брэсцкага Дынама. І, дарэчы, што цікава, ідзе падача на далёкую стойку. Паветра застаецца за брэсцкімі абаронцамі. Яшчэ парушэнне правілаў у атацы. А яшчэ, што цікава, Ладзе Пашкоўскай нешта патрэбнае дэманструюць, як мы бачым на планшеце. Трэнеры Мінска, вось такая у нас сучаснасць надышла у беларускі футбол, і таму такі вось у нас ёсць і трэнер-аналітык у складзе Мінска, які з дапамогай інфармацыйных тэхналогіяў футбалістцы тлумачыць, магчыма, яе ролю на полі, і будзем глядзець, каго Пашкоўская у нас заменіць. Тым часам у нас яшчэ адзін стандарт, гэта аут на карысць Мінска. І гэта Наталя Асмыковіч, якая вярнула Брэсту валоданне, вярнула літаральна на некалькі секунд. І вось так спіной Асмыковіч мяч прымае, але ж не атрымліваецца яе дакладная перадача. Зноў жа Асмыковіч далёка адпускае сябе мяч на Цінкова, і выходзіць мяч ад Асмыковіч па-за межы поля. Замена у Мінска адбываецца, пойдзе адпачываць Арына Смірнова, расійская паўабаронца. І з'яўляецца у нас Лада Пашкоўская. Будзем глядзець, ці перабудуецца Мінск у іншую фармацыю. Але ж пакуль бачым мы, што Пашкоўская можа заняць месца і ў цэнтры поля. Пакуль яна нават дзейнічае ледзь не на пазіцыі вінгера. Яшчэ адзін аут. І падобны стандарт нумар 3. Праз яшчэ некалькі секунд будзем з вамі назіраць. Моцны закід на мяжу штрафной. Прымае там мяч Вікторыя Валюк. Валюк працягнула праз двух абаронцаў, дала перадачу, удар па варотах ад Есьмана, але ж не закруціла тая мяч. І удар ад варот Дар'і Вінаград мы з вамі пабачым. І будзем глядзець мы за стандартам у варот брэсцкай каманды. Пачалі праз кароткую перадачу госці. Моцны закід наперад, але ж гэта здабыча для Ксеніі Кубічнай, абаронца, якая сёння адзначылася ў пратаколе як аўтар забітага гола. Брылёва з мячом сустрэлася, адправіла яго наперад. Пашкоўская. Дапамагае ёй партнёрка. І зноў жа барацьба. У цэнтры Наталя Асмыковіч і Вікторыя Націнкова у яе уступаюць, і выйграе гэтую самую барацьбу футбалістка брэсцкай каманды. Працягваем сачыць. Демідова аддавала перадачу на Пашкоўскую. Пашкоўская далей наперад. Націнкова паскараецца, але не паспявае да гэтага мяча. І у нас з вамі аут на карысць брэсцкага Дынама. Серова распачала гульню пасля стандарта. Яцыновіч і Валюк вядуць барацьбу за гэты мяч, і сыходзіць ён па-за межы поля на карысць. На карысць мінскай каманды. Яшчэ адзін стандарт. Закидывае мяч у штрафную Демідова. Там Валюк.
І брэсцкія футбалісткі зноў жа перахапляюць мяч, зарабляюць аут на сваю карысць і ёсць магчымасць у гасцей гульню адціснуць ад сваіх варот. Яшчэ адзін аут на карысць брэсцкага «Дынама». Ну і нешта зусім мы з футбола ў нейкі іншы від спорта сыходзім і будзем глядзець далей за падзеямі нашага матча. Кубічная. Перадача наперад. Не даходзіць мяч да Мірошнічэнкі. Яцыновіч перахапіла. Асмалоўская адгулялася за Дар'яй Вінаград. Зноў жа Асмалоўская. Пацягнула Дзіяна мяч наперад. І у нас замена ў складзе брэсцкага «Дынама». Рыхтуецца Елізавета Хандога. З'явіцца на футбольным полі. Тым часам мог мяч апынуцца ў штрафной Мінска, але ж не хапіла удачы абаронцам і нападаючым брэсцкай каманды для таго, каб яго перавесці туды, но абаронцам Мінска гэтай самай удачы хапіла для таго, каб перарваць атаку суперніц. Яшчэ адзін наступ брэсцкіх дзяўчат і Асмыковіч з мячом не сустракаецца. Лада Пашкоўская выйграе пазіцыю у больш вопытнай апаненткі. Демидова, Пашковская, Асаула, Кубічная. І памыляецца Ксенія ў прыёме. Ёсць момант і шанец у брэсцкага «Дынама» для таго, каб небяспеку создаваць. Падача, але ж забірае мяч у рукі Мар'яна Брылёва. Дарэчы, зазначым, што мужчынская каманда футбольнага клуба «Мінск» учора саступіла сталічнаму «Дынама» у дэрбі. Ну, а што тычыцца хлопцаў з Брэста, то яны ў сваім заходнім дэрбі перагулялі гродзенскі «Нёман» 1-0. Ну, а ў матчы на стадыёне «Дынама» учора быў зафіксаваны лік на карысць гаспадароў 4-1. Ну, а тым часам Мірошнічэнка спрабуе прайсці Паліну Голубеву, не атрымаўліваецца ў яе гэтага зрабіць з першай спробы. Вось зараз перадача ў бок Валюк. Валюк разварочваецца, прабівае недакладна, трапляе у апанентку, ад якой мяч ляціць у бок Дар'і Вінаград. 83-я хвіліна у нас з вамі ідзе. І будзем глядзець за наступнымі падзеямі матча. Праз 20 хвілін у нас распачынаюць сваю гульню Дняпро і Гомель. І два матчы у нас з вами ўжо ідуць. Мінск і брэсцкая «Дынама» падыходзяць да сканчэння, ну а Нафтан і Белшына з тым жа лікам 1-0 падыходзяць да сканчэння толькі першай паловы. Што тычыцца зменаў у турнірнай табліцы, то калі Дняпро сёння пераможа, то будзе ў каманды Міхася Соболева 16 пунктаў, выйдзе яна на другое месца ў турнірнай табліцы. Наперадзе будзе толькі мінская «Дынама» БДУФК, у якога пасля 6 сустрэчаў максімальныя 18 пунктаў. Мінск жа апусціцца на 4-е месца пры перамозе магіліўчанак і будзе мець 13 пунктаў. Што тычыцца брэсцкага «Дынама», будзе каманда знаходзіцца на 6-м месцы пры перамозе магіліўчанак 10 пунктаў і бліжэйшым яе пераследчыкам будзе каманда БФФ-19, і ўсё для брэсцкага «Дынама» будзе залежыць ад іх супрацьстаяння з зоркай БДУ. Калі базавая каманда зборнай пераможа, то берасцейкі апусцяцца яшчэ на пазіцыю ніжэй. Момант у Мінска. Валюк аддае перадачу, удар па варотах, і як зараз не трапляе ў створ Ліяна Мірошнічэнка. Замена ў складзе брэсцкага «Дынама». Наталья Воробьёва ідзе адпачываць і саступае месца Елізавеце Хандозе. Ну а што тычыцца турнірнай табліцы ў рэжыме лайф, мінская «Дынама» БДУФК 18 пунктаў, 6 матчаў, розніца забітых прапушчаных 33-1.
На другім месцы Витебск, 14 пунктаў, 6 сустрэч, розніца забітых прапушаных 14-3. На трэцім пакуль што месца выходзіць футбольны клуб Мінск, 13 пунктаў, 33 розніца. На чацвёртым з розніцай 13-5 і 13 пунктамі матчам у запасе Магілёўскі Дняпро, далей Брэсцкая Дынама, 7 матчаў, 10 пунктаў, 11-8. На шостым месцы БФФ у 19, 6 сустрэч, 8 пунктаў, 5-6 розніца забітых прапушаных. На сёмым Зорка БДУ, 5 сустрэч, 11-8, 6 пунктаў. Восьмае месца Новополоцкі Нафтан, 6 матчаў, 4 пункты, 4-15. На девятым у лайф-табліцы Бабруйская Белшына, 7 матчаў, 4-25, 4 пункты. І далей ДЮСШ Палес-ДУ, 6 матчаў, 3 пункты, 4-22. І на апошнім месцы футбольны клуб Гомель, 6 матчаў, 5-38 розніца забітых прапушаных і 1 пункт у турнірнай табліцы. Вось такая у нас табліца у лайф-рэжыме на дадзены момант. Ну, а трэба зазначыць, што каманды будуць рабіць у наступным туры. Брэсцкая Дынама будзе адпачываць на майскія святы. Вось так, прысвечаны Дню труда і працы. А тур берасцейкі будуць праводзіць на выходных. Ну, а што тычыцца Мінска, то пазмагаецца каманда Андрэя Пышніка з дэбютантам нашага чэмпіяната Бабруйскай Белшынай. Новы клуб з райцэнтру з Магілёўскай вобласці з'явіўся ў гэтым годзе. Знікла з беларускай футбольнай мапы славутая бабруйчанка. Ну а цяпер жаночым футболам у гэтым горадзе займаецца асноўная каманда мужчынская. Па сутнасці увайшла у чэмпіянат жаночая Белшына. І гэта такі вось невялікі этап падрыхтоўкі бабруйчан да магчымага выхаду у элітны дывізіён, бо, як мы добра памятаем, кіраўнік АБФФ Мікалай Шарснёў заявіў пра тое, што з 2026, то бок з наступнага года, кожны клуб вышэйшага дывізіёна павінен мець жаночы філіял у Макслайн жаночай лізе. І калі так падлічыць, многа каму прыйдзецца гэтую самую каманду проста будаваць з нуля. Рыхтуецца у нас, дарэчы, яшчэ адна замена такой пачуццёў Мінска. Вяртаецца яшчэ адна футбалістка з зоны размінкі. І хуценька там яшчэ і пераапранаецца. Будзем глядзець, хто з'явіцца у нас на футбольным полі. І скажем мы з вами, што Уляна Узун рыхтуецца у нас выйсці на замену. Тым часам Валюк аддае перадачу на Мірошніченка. Зноў жа Валюк. Пацягнула мяч Вікторыя. Ёсць перадача на Пашковскую. Пашковская на пазіцыі форварда апынулася, але ж навыка ўсё ж такі не хапіла. Цынкова адгулялася з Есьман. Зноў жа Пашковская. І, дарэчы, магчыма, Андрэй Пышнік паўтарае эксперымент Юрыя Малеева з Вікторыяй Валюк, якая з цэнтральнай абаронцы была перароблена ў цэнтральную нападаючую. У экс-галоўнага трэнера нацыянальнай зборнай гэты эксперымент атрымаўся. Ну, а Лада Пашковская, пакуль што бачым мы, дзейнічае на пазіцыі апорных паўабаронцы, але ж паспявае хадзіць і ў атаку. Валодае Лада якраз мячом, аддае перадачу на партнёрку. Кубічная, Пашковская. І рыхтуецца Уляна Узун. З'явіцца ў нас на полі 77-й нумар на яе цішотцы. І вось якраз зараз можа з'явіцца паўза. Яшчэ адну футбалістку Уляна клікае з зоны размінкі і бяжыць у нас да сваёй лаўкі запасных Александра Самойлова. Такое пачуццё, што чытаюць на лаўцы Мінска каментары да нашай трансляцыі, бо быў там каментар, які патрабаваў Самойлаву на поле. 133 чалавекі сочаць за нашым матчам на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». І мы зноў жа вітаем усіх, хто сочыць за жаночым футболам.
А ў нас тым часам ідзе апошняя хвіліна асноўнага часу. Будзем глядзець, колькі ж дадаць Дмітрый Коржык да другога тайма гэтай сустрэчы. І таксама будзем глядзець, хто ж саступіць месца на полі Уляне Узун, Александра Самойлова і 77 і 19 нумарам адпаведна. Тым часам Брылёва з мячом аддае перадачу на Асаулу. Трымаецца мяч у Уляны. Зноў жа Брылёва. Асаула. І апошнія секунды асноўнага часу у нас пайшлі. І з'явілася ўсё ж такі пауза для замены. Міраслава Зубко заступае месца Уляне Узун. 2 хвіліны у нас будзе дададзена, як і ў першым тайме. І Ліяна Мірошніченка ідзе адпачываць, замест яе на полі з'яўляецца Александра Самойлова, ну а Уляна Узун атрымлівае яшчэ і капітанскую павязку. І вось Мінск зараз у сваю атаку спрабуе перайсці. Якраз Уляна Узун упершыню кранаецца мяча ў нашым матчы, прытрымлівае яго, дае на партнёрку. Зноў жа Узун. Не прайшла перадача на Вікторыю Валюк. І брэсцкая Дынамо мяч перахапіла. Пайшлі ў нас ужо дададзеныя хвіліны. Адна з двух ужо па сутнасці і скончылася. І вось брэсцкая Дынамо, можам мы падводзіць вынік. Прайграе сёння Мінску з лікам 0-2. І нагадаем, што Ліяна Мірошніченка і Ксенія Кубічная сталі аўтаркамі забітых галоў у нашым матчы. Па голе ў кожным з таймаў правёў Мінск. І будзем хутка мы з вамі развітвацца. Гараджанкі вяртаюцца у нас у групу лідараў нашага чэмпіяната. Ну а брэсцкая Дынамо пры тых момантах, якія сёння мела, ўсё ж такі не здолела забіць. Падыходзіць да сканчэння другая дададзеная хвіліна. І будзем глядзець мы за тым, што будзе адбывацца ў нас напрыканцы сустрэчы. Ляжыць на газоне футбалістка Мінска, ёсць парушэнне правілаў. І гэта стандарт летні апошні у нашым матчы. І ўсё, гучыць свісток Дмітрая Коржыка. Перамога Мінска з лікам 2-0. Кубічная і Мірошніченка аўтаркі забітых галоў. І мы з вамі пасачылі за сапраўды цікавым матчам. Будзем развітвацца. Працаваў на гульні для вас каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Дзякую ўсім, хто пасачыў за супрацьстаяннем у нашым жаночым футболе паміж брэсцкім Дынамо і Мінскам. Сачыце за нашым футболам у эфіры YouTube-каналу АБФФ і жаночы футбол Беларусі. Ну а на сёння будзем развітвацца. Добрага вечара і да пабачэння.